Кніга паўторанага закону, раздзел 4. А цяпер, Ізраэль, слухай прыказанні і законы, якім я вучу вас, каб, выконваючы іх, вы жылі і ўвайшлі і завалодалі зямлёю, якую мае даць вам Господ, Бог бацькоў вашых. Не дадавайце нічога да слова, што я вам кажу, а не аднімайце ад яго. Выконвайце прыказанні Господа Бога вашага, якія я вам загадваю. Вочы вашы бачылі ўсё, што зрабіў Господ супраць Баал-Пегора, як ён вынішчыў сярод вас усіх паслядоўнікаў яго, а вы ўсе, якія засталіся вернымі Господу Богу вашаму, жывеце аж па сённяшні дзень. Вось жа я навучыў вас прыказанням і законам, як загадаў мне Господ, Бог мой, каб вы так рабілі ў той зямлі, якую маеце атрымаць ва ўласнасць. Беражыце і выконвайце іх, бо ў гэтым мудрасць ваша і разумнасць перад народамі, якія, чуючы аб усіх прыказаннях гэтых, будуць казаць: «Вось народ мудры і разумны, племя гэтае вялікае». Бо дзе ж ёсць другі народ такі вялікі, які б меў так блізкіх сабе багоў, як Господ Бог наш, які бывае з намі, калі мы яго прызываем. І які ж другі народ так вялікі, які б меў прыказанні і справядлівыя законы, як увесь гэты закон, які я сёння прапаную вам перад вачамі вашымі. Дык пільна беражы сябе самога і душу сваю, і не забудь падзей, якія бачылі вочы твае, і хай не выйдуць яны з сэрца твайго ва ўсе дні жыцця твайго. Ты навучыш гэтаму дзяцей і ўнукаў сваіх у той дзень, калі ты стаяў у прысутнасці Господа Бога твайго на гарэбе, калі Господ сказаў мне: «Збяры да мяне народ, хай пачуюць словы мае, каб навучыліся шанаваць мяне ва ўсе дні жыцця на зямлі і навучылі сыноў сваіх». Тады вы наблізіліся і стаялі ля падножжа гары, якая палала аж пад неба, і былі над ёю цемра, хмары і змрок. І прамовіў Господ да вас з сярэдзіны агню. І гук слоў вы чулі, але ўнутры аблічча не бачылі. Ён аб'явіў вам запавет свой і загадаў, каб яго выконвалі, і 10 прыказанняў, якія напісаў на 2 каменных табліцах. У гэты час загадаў мне Господ вучыць вас прыказанням і законам, якія павінны вы выконваць на зямлі, якую маеце атрымаць ва ўласнасць. Дык беражыце пільна душы вашы, бо не бачылі вы ў той дзень ніякага падабенства, калі гаварыў да вас Господ на гары Гарэб пасярод агню, каб вы не сапсаваліся і не зрабілі сабе ідала, вырабляючы яго на падабенства мужчыны або жанчыны, або на падабенства якой-небудзь жывёліны, якая знаходзіцца на зямлі, або птушкі, што лётае пад небам, або паўзуноў, якія рухаюцца па зямлі, або рыб, якія плаваюць у вадзе пад зямлёй. І каб часам, калі падымеш вочы ў неба і убачыш сонца і месяц, і зоркі і ўсё нябеснае войска, не спалохаўся і не пачаў пакланяцца ім і служыць ім, бо Господ Бог твой прызначыў іх усім народам, якія ёсць пад небам. А вас выбраў Господ і вывеў вас з жалезнай печы егіпецкай, каб мець народ спадчыны, як гэта ёсць сёння. Дзеля вашай гаворкі разгневаўся Господ на мяне і прысягнуў, што я не перайду Ярдана і не ўвайду ў найлепшую зямлю, якую мае даць табе ў спадчыну Господ, Бог твой. Вось жа, я памру на гэтай зямлі і не перайду праз Ярдан, але вы пяройдзеце праз яго і атрымаеце ва ўласнасць гэтую выдатную зямлю. Дык сцеражыцеся, каб не забыліся вы пра запавет Господа Бога вашага, які заключыў ён з вамі, і каб не рабілі вы сабе выяў, падобных да ўсяго, што забараніў Господ Бог твой. Бо Господ Бог твой ёсць агонь знішчальны, Бог руплівы апякун. Калі ж ты народзіш сыноў і ўнукаў і будзеце вы доўга жыць на зямлі, і сапсаваўшыся зробіце статую на падабенства чагосьці, і ўчыніце ліхое перад Господам Богам вашым, так што давядзеце яго да гневу, дык бяру сёння неба і зямлю за сведкаў супраць вас, што хутка будзеце вы выгублены з зямлі, якую вы, перайшоўшы Ярдан, маеце атрымаць ва ўладанне.
Недоўга будзеце жыць на ёй, але знішчыць вас Господ і расцярушыць паміж плямёнамі. Нямногія з вас застануцца сярод народаў, да якіх мае вывесці вас Господ. Там будзеце служыць багам, зробленым рукамі людзей, дрэву і каменю, якія не бачаць, не чуюць, не ядуць, не адчуваюць паху. І там, калі будзеш шукаць Господа, Бога твайго, знойдзеш яго, калі толькі будзеш шукаць яго усім сэрцам і ўсёю душою сваёй. Калі ў горы тваім прыйдзе да цябе ўсё, што прадказана ў апошнія дні, то ты вернешся да Господа Бога твайго і пачуеш голас яго. Бо Господ Бог твой, Бог міласэрны, Ён не пакіне цябе, не знішчыць зусім і не забудзе запавету, у якім склаў прысягу бацькам тваім. Папытайся ў даўніх часоў, якія былі перад табой ад дня, калі стварыў Бог чалавека на зямлі, ад аднаго краю неба да другога, ці было што колечы такое вялікае, як гэтая справа, і ці было вядома пра штосьці падобнае. Ці чуў які народ голас Бога, які прамаўляў з сярэдзіны агню, як ты пачуў і застаўся жывым? Або ці спрабаваў які Бог прыйсці і выбраць сабе народ пасярод народаў праз выпрабаванні, знакі і цуды, праз войны, рукой дужай і плячом узнятым, ды праз вялікія жахі, як усё, што зрабіў вам Господ Бог ваш у Егіпце на вачах тваіх. Табе паказана гэта, каб ты ведаў, што Господ ёсць Бог, і апроч яго няма іншага. Ён даў табе з неба чуць голас свой, каб навучыць цябе. На зямлі паказаў табе агонь свой велізарны, і ты пачуў словы яго з сярэдзіны агню. Бо ён палюбіў бацькоў тваіх і выбраў нашчадкаў іх пасля іх, і вывеў цябе абліччам сваім з Егіпта сілай вялікаю, каб выгнаць народы большыя і мацнейшыя за цябе ў час уваходу твайго, ды каб увесці цябе і даць табе зямлю іх ва ўласнасць, як ты сёння гэта бачыш. Дык пераканайся сёння і разваж у сэрцы сваім, што толькі Господ ёсць Бог на небе высока і на зямлі нізка, і няма іншага. Захоўвай прыказанні яго і запаветы, якія я сёння даручаю табе, каб добра было табе і дзецям тваім па табе, і каб ты жыў доўгі час на зямлі, якую Господ Бог твой мае даць табе. Потым аддзяліў Майсей 3 гарады за Ярданам на ўсход сонца, каб туды мог уцячы кожны, хто забіў блізкага міма волі. І не быў яму ворагам ні ўчора, ні заўчора, ды каб мог ён уцячы ў адзін з тых гарадоў і жыў там. Гэта Басор у пустыні, што знаходзіцца на раўніне для сыноў Рубэна, і Рамот у Галааде для сыноў Гада, і Галан у Басане для сыноў Манасы. Такі вось закон прапанаваў Майсей перад сынамі Ізраэля. Вось такія сведчанні, прыказанні і законы, якія абвясціў ён сынам Ізраэля, калі выйшлі яны з Егіпта. За Ярданам на лагчыне насупраць Бэт-Пегора, у зямлі Сехона цара Амарэяў, які жыў у Хесібоне, якога знішчыў Майсей і сыны Ізраэля па выхадзе з Егіпта. І завалодалі яны зямлёю яго і зямлёю Ога цара Басана, 2 цароў амарэйскіх, якія жылі за Ярданам на ўсход сонца, ад Араэра, што на беразе ручая Арнон, аж да гары Сіён, значыць Гермон, і ўсёю зямлёю Арабы за Ярданам на ўсходзе, аж да мора Арабы ля падножжа гары Пізгі.